Успамін маленства, сціплы ды жаданы, зрэбная кашуля, пояс саматканы, лямпачка-газоўка, пах духмяны хлеба, рэдкая абноўка, дрэвы аж да неба. Цацкі не прасіла, хоць была малая, ды была жаданай кніжачка любая, трысніцца парою той далёкі вечар. Я ад мамы ў потай з кніжкай лажу стрэчу, літары старанна ў склады кладуцца. Вось бы ў той вечар хоць на міг вярнуцца. Галіна Михайловна, вітаем вас. Уздзеншчына багатая талентамі. Гэта і Кандрат Крапівай, Паўлюк Трусы, Пятро Глебка. Жыць у гэтых мясцінах і не ствараць самой немагчыма? Я згодна з гэтым. Правда, нарадзілася то я на Гродзеншчыне, але з 17 гадоў жыву тут на Уздзеншчыне. І таму, як вы гаворыце, сапраўды, па-першае, я вельмі многа любіла чытаць. Пісаць то я трохі пісала яшчэ з дзяцінства, са школы. Але ж тое, што калісьці я стану пісьменнікам, я ніколі пра гэта не думала, таму што для мяне гэта былі людзі, я не знаю, недасягаемыя. Я іх адно, што з Богом не раўняла. Зараз, маючы за плячыма 18 зборнікаў ды публікацыі, вы адчуваеце сябе ўжо сталай паэтэсай? І ўсё роўна да сённяшняга дня мне не верыцца, што я у саюзе пісьменнікаў і пры сустрэчы з дзецьмі, вядома ж, я стараюся гаварыць на нашай роднай мове. Ведаю, што ў вашай паштальёнскай сумцы заўсёды былі аловак ды папера, то бок маглі пасярод вуліцы напісаць верш? А вот ідзеш і народзяцца 4 там или 2 радочкі, і да вечара можаш іх забыцца, поэтому я іх заўсёды записывала. А пасля ўжо верш дапісваўся. Хто натхняў вас? Прырода тут больш, мабыць, чым што. І дзеці, вядома ж, у мяне 6 унучак. І пісаць было для каго, а цяпер яшчэ і 2 праўнукі ёсць у мяне, таму ёсць для каго пісаць, адно хай чытаюць. Ваша кніга вершаў пра вайну перамагла ў літаратурным конкурсе да 70-годдзя перамогі. А чые ўспаміны ляглі ў яе аснову? Там былі не толькі мае ў гэтай кнізе вершы, там вершы былі нас усіх пісьменнікаў. Многа я размаўляла на той час з тымі людзьмі, которые ваявалі. І папа, і дзядзька на вайне былі. І ў мяне ёсць вершы пра тату, нават і не адзін верш, і проза тоже напісана. Вы пішаце як для дарослай, так і для юнай аўдыторыі, але ж вашыя дзіцячыя творы асабліва адзначаюць як чытачы, так і прафесіяналы. Вопыт матулі, бабулі ды прабабулі, ён дапамагае лепей зразумець, пра што пісаць? Я думаю, што так, таму што калі видишь зацікаўленыя вочкі дзяцей, як прыйдзеш да іх, вот чытаеш твор, па-першае, мае творы вельмі лёгка запамінаюцца. Не зра гавораць, што для дзяцей трэба пісаць так, як і для дарослых, то толькі яшчэ лепей. Нядаўна пабачыла свет вашая кніжка «Хвілінкі-перапынкі». Раскажыце, калі ласка, пра яе. У гэту кніжку я уключыла ўсё самалепшае, што мне падабалася за ўсе гады напісаныя мною. Тым больш, што яна прымяркоўвалася да майго юбілею. У Белкніга сустракаліся ў магазине з дзеткамі. Я заўважыла, як ім было цікава адгадваць загадкі, а іх было ў мяне нешмат. І вось я як бы сабе дала такое заданне. Трэба іх паболей напісаць. І ў мяне атрымалася, вот я толькі што не ўзяла сягоння, цэлая кніжачка загадак. Яна пасля выйшла ў народнай асвеце. А вот казкі ў мяне з'явіліся ў раённай газеце, у мяне выйшла та кніжачка, дзе жыве казка. Яны мяне ўсе павучальныя. Я за гэта атрымала дыплом. А на чым зараз працуеце? Я пячатаюся ў звязде гумарэскі. Ёсць у мяне вершаваныя, ёсць празаічныя. І вось, як бы у плане ў мяне, каб у наступным годзе выдаць гэту кніжачку гумарэсак. Яшчэ там у мяне ёсць у запасе неапублікованыя дзіцячыя расказікі. Вот такое вось пока. Планы ў мяне такія. Галіна Михайловна, дзякую вам за размову і жадаем вам натхнення, а нам, чытачам, пабольш вашых кніжак новых.